Масавыя затрыманні жанчын. Вільня параецца з Варшавою аб верагодным дыялогу з беларускім рэжымам. Сенсацыйная археалагічная знаходка ў Заслаўі. Пра гэтыя ды іншыя падзеі чацвярга 30 красавіка распавядзем у кароткім выданні навінаў. Вітаю! Новая хваля рэпрэсіяў у рэгіёнах. У Новаполацку праваабаронцы зафіксавалі масавае затрыманне жанчын. Пад удар сілавікоў трапілі як мінімум 12 чалавек. Большасць жанчын адпусцілі пад падпіску аб неразгалошванні. Аднак некалькіх адвезлі ў Віцебскі СІЗА. Прынамсі, 2 жыхаркі гораду дагэтуль за кратамі. Ператрусы прайшлі яшчэ 23 красавіка. Фармальная прычына затрымання ў сувязі з экстрэмістамі. Насамрэч жа акцыя сілавікоў беспасярэдня звязаная з культурніцкімі праектамі, якія МУЗ прызнаў экстрэмісцкімі фармаваннямі ўсяго за 2 тыдні да рэйду. Падобныя затрыманні ў той жа дзень прайшлі ў Барысаве, Слонімі, Берасці і Жодзіне. Работнікі КДБ падазраюць удзельніц культурных ініцыятываў у атрыманні замежнага фінансавання. У Гомлі жахлівая знаходка. У шматпавярховіку ў савецкім раёне знайшлі загінулых 2 жанчын і 1 мужчыну. На месцы працуюць следчыя і эксперты. Паводле папярэдняй версіі загінулыя вялі асацыяльны лад жыцця. Часта ўжывалі алкаголь. Ці мела смерць крымінальны характар, будзе вядома пасля правядзення судова-медычнай экспертызы. Мікалай Лукашенка атрымаў траўму падчас фіналу чэмпіянату Менска ў хакеі сярод аматараў. Капітан каманды «Бастыён» жорстка сутыкнуўся з уласным аднаклубнікам у пачатку другога перыяду. Пасля сутыкнення малодшы сын Лукашэнкі быў вымушаны пакінуць лёд. На кадрах трансляцыі бачна, як хакеіст паказвае на галаву ў размове з медыкам, пасля чаго сыходзіць у падтрыбуннае памяшканне. Гульню ён так і не аднавіў, прапусціў астатак сустрэчы ды цырымонію ўзнагароджання найлепшых гульцоў. За чэмпіёнскім кубкам Мікалай выйшаў ужо не ў спартовым адзенні і з драпінамі на твары. Киев узмацняе эканамічны ціск на рэжым Лукашэнкі. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі падпісаў новы маштабны пакет санкцыяў, што закрануў фізічных і юрыдычных асобаў з Беларусі. Сярод фігурантаў спісу старэйшыя сыны узурпатара Віктар і Дзмітрый, а таксама ягоны найбліжэйшы паплечнік Віктар Шэйман. Гэта сігнал многім нашым партнёрам, на што варта ціснуць, каб усё ж такі змяншаць узровень гэтай вайны, яе інтэнсіўнасць. Расія не мае добрай волі, яе трэба прымушаць да тых ці іншых крокаў, што патрэбныя для змяншэння агрэсіі. І няхай яны ўжо потым гэта называюць сваімі жэстамі добрай волі. Трэба, каб Беларусь не была ўцягнутая ў вайну. Асноўны удар прыйшоўся па прадпрыемствах, якія працуюць на расійскі вайскова-прамысловы комплекс. Пад санкцыі трапілі заводы, што вырабляюць дэталі для артылерыйскіх снарадаў, пастаўляюць абсталяванне для расійскай бранятэхнікі і займаюцца рамонтам вайсковых самалётаў. Прэм'ерка Літоўскай рэспублікі абмяркуе з польскім калегам магчымасць аднаўлення палітычнай супрацы з Менскам. Адпаведную заяву Інгі Ругінене цытуе літоўскае тэлебачанне. Ейная сустрэча з Дональдам Тускам запланаваная на чэрвень. Пакуль, як мне вядома, Польша мае пэўны кантакт з Беларусю. Нядаўна ў нас была вызваленая значная колькасць палітычных зняволеных, таму сам гэты працэс ідзе гладка і паслядоўна. Гэта самае галоўнае. Літоўская прэм'ерка дадала, што не бачыць перашкодаў у арганізацыі сустрэчы з беларускім бокам на ўзроўні намеснікаў міністраў замежных справаў пры выкананні адпаведных умоваў. Раней Інга Ругініене удакладняла, што гаворка ідзе пра 3 пункты: спыненне кантрабанды праз шары, выпуск з Беларусі ўсіх літоўскіх фураў без штрафаў і збораў, а таксама спыненне незаконнага мінання мяжы мігрантамі. Цана на нафту рэзка падскочыла, амаль $125 за барэль. Рост кошту маркі Brent склаў 5,5%. Цэны на гандляваннях выраслі пасля інфармацыі, што амерыканскае вайсковае камандаванне плануе паказаць прэзідэнту ЗША варыянты дзеянняў адносна Ірану. Раней Дональд Трамп заявіў, што адхіліў прапанову Ірану адкрыць Хормузскую пратоку ў абмен на зняцце амерыканскай блакады. Блакада – гэта геніяльна, праўда? Блакада была на 100% надзейнаю. Яна паказвае, наколькі добры наш флот. Магу вам сказаць, што ніхто не будзе гуляць у гульні. У нас найвялікшая армія ў свеце, і я пабудаваў значную яе частку падчас свайго першага тэрміну. І мы будуем яе з таго часу. І найвялікшая ў свеце. Ніхто нават блізка не параўнаецца.
Вашингтон не можа дапусціць, каб Тэгеран завалодаў ядравай зброяй. Менавіта таму амерыканцы працягваюць блакаду Хурмузскай пратокі, растлумачыў прэзідэнт ЗША. Паводле Дональда Трампа, калі Іран не здолее экспартаваць нафту, яго энергетычная інфраструктура неўзабаве выбухне. Іран блакуе Хурмузскую пратоку праз ужыванне катараў корпусу вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі. А перад перамір'ем атакаваў караблі. Пры гэтым дасягаўся псіхалагічны эфект застрашвання. Абстрэл аднаго танкеру мог прывесці да спынення сотні караблёў. У той жа час ЗША дзейнічаюць на значна больш шырокай прасторы. Пра гэта ў каментары выданню «Вот так» заявіў вайсковы эксперт Давид Гиндельман. США со своей стороны осуществляют блокаду не Ормузского пролива как такового, они блокируют иранские порты, то есть их задача перехватить все суда, которые либо выходят из иранских портов, либо направляются туда. И линия блокады идет примерно от ирано-пакистанской границы до Омана, то есть это на самом деле восточнее Ормузского пролива с тем, чтобы захватить зону действия, в том числе те иранские порты, которые сами находятся в Восточной проливе, как тот же Чабахар. И на данный момент основное это соответствующие корабли, в первую очередь эсминцы, объявляют проходящим судам, по которым есть информация, что они идут в иранские порты, либо оттуда им объявляют о том, что действует блокада, они должны развернуться. Шлях праз Беларусь для расійскіх прызыўнікоў цяпер закрыты. У Дзяржаўным памежным камітэце пацвердзілі Белсату. Калі грамадзянін Расіі мае забарону на выезд праз позву, беларускія памежнікі яго не выпусцяць. На гэтым тыдні зафіксаваны першы такі выпадак. Прызыўнік намагаўся вылецець з Менску ў Грузію, а потым у Арменію, але яго спынілі на кантролі. Высветлілася, што ягонае прозвішча ўжо ўнеслі ў адзіны электронны рэестр вайсковага ўліку. Паводле праваабаронцаў, памежныя службы дзвюх краінаў цалкам сінхранізавалі свае базы звестак. Цяпер электронная позва ў Расіі лічыцца ўручанай аўтаматычна, а забарона на выезд імгненна з'яўляецца ў беларускіх памежнікаў. Новая старонка ў гісторыі аднаго з найстарэйшых гарадоў Беларусі. У цэнтры Заслаўя навукоўцы выявілі сляды мураванай святыні 12 стагоддзя, пра якую раней не згадваў аніводны летапіс. Адкрыццё зрабілі падчас раскопак на рынкавай плошчы пры рыхтаванні да дажынак. Галоўнаю знаходкай сталіся фрагменты плінфы, тонкай цэглы, якую выкарыстоўвалі толькі пры будаўніцтве княжацкіх цэркваў. Падмуркі святыні залягалі ўсяго за 20 сантыметраў ад сучаснай паверхні. Гэта сведчыць, у старажытна-рускі перыяд Заслаўе мела ўласнае мураванае дойлідства. Гэта былі ўсе навіны на гэты час. Больш падрабязна пра падзеі дня ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на нашыя сацыяльныя сеткі і дзяліцеся думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Але памятайце, ваша бяспека найперш, таму не забывайцеся на захады лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.